Гэтая гісторыя адбылася даўно, больш чым 800 гадоў таму назад. І гэтая гісторыя адбылася са святым Дамінікам. Дамінік вельмі моцна любіў Пана Бога і са смуткам глядзеў, як тыя, хто раней хадзіў у касцёл, перасталі гэта рабіць. Таму ён шмат ім расказваў пра Ісуса Хрыста, пра ягоную любоў і пра шчасце быць веруючым. Але людзі не хацелі слухаць, а калі і слухалі, то нічога не змянялі пасля гэтага. Далей не маліліся, далей не шанавалі Бога, далей грашылі. Але Дамінік быў адважным, ён не падаўся роспач, што ў яго нічога не атрымліваецца, ён не апусціў рукі. Дамінік прыйшоў памаліцца да Панны Марыі, бо ведаў, што яна як мама, якая заўсёды выслухае і дапаможа. Марыя сапраўды выслухала. Як толькі Дамінік скончыў малітву, перад ім з'явілася найсвяцейшая Панна Марыя і працянула яму ў рукі яго жалю і сказала: «Вось, трымай, вось твоя моц. Раз малітва на ружанцы, у цябе ўсё атрымаецца, нават самыя ўпартыя грэшнікі навернуцца да Бога». Так і сталася. Як толькі Дамінік стаў маліцца за тых, каму ён расказваў пра Пана Бога, яны змянялі сваё жыццё, ахвотна пачалі слухаць Слова Божае, кінулі свае дрэнныя ўчынкі, пачалі таксама маліцца. Пахвалёны Ісус Хрыстус! Толькі што разам з вамі мы паглядзелі відэа, з якога даведаліся пра две важныя рэчы. Першае – ружанец, малітву, пра якую я сёння буду расказваць, людзям дала сама найсвяцейшая Панна Марыя. І другое – ружанец – гэта самая моцная і дзейсная дапамога ў любой сітуацыі. Такіх гісторый, як гісторыя святога Дамініка, я магла бы расказаць тысячу. Тысячу гісторый аб тым, як Пан Бог даваў цуды людзям, якія маліліся на ружанцы. Магчыма, хтосьці з вас таксама ўжо не раз выклікаў цуд з неба разам з Панай Марыяй, і ваша гісторыя магла бы быць тут. Таму, калі хтосьці яшчэ не ведае, што такое ружанец і як трэба маліцца на ружанцы, прапаноўваю даведацца сёння праз гэтую катэхэзу. Запрашаю. Калі мы возьмем у рукі ружанец, то можам заўважыць, што ягонае кола складаецца з 5 роўных частак. Кожная частка з 10 бусінак. І такі адцінак мы называем адным дзясяткам. Паміж дзясяткамі ёсць адна асобная бусінка. Дык вось, на ёй мы молімся адзін раз Отча наш. Пасля на кожнай з 10 молімся малітвай «Вітай, Марыя». І ў канцы мы молімся малітвай «Хвала Айцу». Вось, гэта адзін дзясятак. Памаліўшыся 5 дзясяткамі па чарзе, мы памаліліся увесь ружанец. Перад тым, як маліцца таямніцамі, трэба памаліцца на уступе. Трымаючы ў руках крыж, мы молімся малітвай «Веру ў Бога Айца Всемагутнага». Пасля малітвай «Ойча наш», а пасля – 3 разы «Вітай, Марыя» і ў канцы «Хвала Айцу». Вельмі проста. Ружанец – гэта малітва, якая прадстаўляе ўсё жыццё Ісуса. Калі мы молімся на ружанцы, мы не проста вымаўляем словы малітвы. Мы ў думках перамяшчаемся ў самыя важныя падзеі жыцця Ісуса. Было б складана ўзгадаць увесь жыццёвы шлях Пана ад пачатку да канца на працягу 5 таямніц. Таму умоўна ружанец дзеліцца на 4 часткі – радасная частка, частка святла, балесная і хвалебная. Радаснай часткай мы молімся ў панядзелак і суботу, часткай святла – ў чацвер, балеснай – ў аўторак і пятніцу, а хвалебнай – ў сераду і нядзелю. У радаснай частцы ружанца мы разважаем пра дзяцінства Ісуса,
пачынаючы ад моманту, калі арханёл Габрыэль прыйшоў да найсвяцішай Панны Марыі з нечаканай весткай, што яна стане маці Пана Бога. І заканчваючы момантам, калі ўжо падросшага 12-гадовага Езуса бацькі знаходзяць у Єрусалімскай святыні. Таямніцы свята раскрываюць перад намі дзейнасць Езуса Хрыста на зямлі, калі ён хадзіў і навучаў, аздараўляў, суцяшаў, выганяў злых духаў. Распачынаецца гэта частка ад моманту хросту ў Ярдані і заканчваецца апошняй вячэрай, калі быў устаноўлены сакрамент Еўхарыстыі. Балесная частка паказвае нам смерць Езуса і ягоную муку, якая распачалася у аліўным садзе. І ўрэшце хвалебная частка. Тут мы бачым праслаўленага ўваскрослага Езуса, а таксама ўсе тыя падзеі, якія адбываліся пасля яго ўваскрасення. Ружанцам падчас гэтай катэхэзы дапамагло вам зразумець, як правільна трэба маліцца на ружанцы. А больш таго, вельмі спадзяюся, што ў сэрцы ўзнікла жаданне мець гэтую малітву заўсёды з сабою і не палохацца, што на першы позірк яна такая доўгая. А напрыканцы нашай катэхэзы давайце праверым, як уважліва вы слухалі і выканаем невялікі тэст. Увага на экран! Спадзяюся, што гэтыя пытанні былі для вас вельмі простымі, і вы правільна на іх адказалі. Але хто хоча сябе праверыць, увага на экран. Правільныя варыянты адказу. Дзякуй вялікі, што вы паглядзелі гэтую катэхэзу. Спадзяюся, што яна дапамагла вам зразумець, як правільна трэба маліцца на ружанцы. Але больш таго, спадзяюся, што ў вашым сэрцы ўзнікла жаданне яшчэ больш пасябраваць з найсвяцішай Паннай Марыі. І гэта значыць з ружанцам. Жадаю вам усяго добрага, пахвалёны Ісус Хрыстус! Like a bird on a tree.